Паважаныя святары, кансекраваныя асобы, дарагія пілігрымы, слухачы Радыё Марыя, браты і сёстры у Езусе Христе. Адной з самых вядомых прыпавесцяў Хрыста з'яўляецца прыпавесць пра блуднага сына, які быў так няўдзячны свайму альцу. У Евангеліі нічога не гаворыцца пра маці гэтага сына, таму можна дапусціць, што яго маці ўжо памерла. Бо калі б у яго была маці, ён, напэўна, не патрабаваў бы так катэгарычна ад бацькі маёмасці, або, прынамсі, ён вярнуўся б у бацькоўскі дом раней, не страціў бы усю маёмасць і не звярнеў бы так. А што з намі? Хіба ў нас няма маці? Праўда, можа, хтосьці з нас ужо пахаваў маці, а можа, у кагосьці маці знаходзіцца на Божай пасцелі і неўзабаве адыдзе. Але што б ні здарылася ў нашым лёсе, ніхто з нас не застанецца сіратой у сваім духоўным жыцці. Бо кожнага з нас ёсць магутная і шчодрая маці, найсвяцейшая Панна Марыя. Бог даў нам такую маці. Езус скрыжа, як у тэстаменце кажа Яну: «Вось маці твая». «Вось сын твой», звяртаецца Езус да маці, паказваючы на свайго любімага вучня, які сімвалізуе увесь святы касцёл і ўсіх яго дзяцей. Марыя – наша маці. Калі яна стала гэтай маці? Тады, калі яна нарадзіла Божага Сына і ў ім усю хрысціянскую сям'ю, таму што Езус – наша галава, а мы ўсе яго члены. Гэта мацярынства было пацверджана на Кальварыі, дзе Марыя зноў нарадзіла нас, удзельнічаючы ў муках Адкупіцеля. Маці Божая спаўняе гэтае мацярынства адносна ўсіх нас з такой делікатнасцю і клапатлівасцю, што ніводная, нават самая найлепшая зямная маці не зможа зраўняцца з ёй. Якія абавязкі мае кожная маці? Зямная маці клапоціцца, каб накарміць, апрануць, навучыць, суцяшаць і ахоўваць сваіх дзяцей. Духоўная маці Марыя робіць тое ж самае. Маці Марія корміць сваіх дзяцей. Яна карміла таго, праз каго корміцца ўвесь свет. Яна і нас увесь час корміць. І чым жа? Хлебам, які сышоў з нябёсаў і дае жыццё свету. Гэта значыць целам і крывёй свайго Сына. Бо Марыя падрыхтавала гэты хлеб, калі дала магчымасць удзелавіцца Божаму Сыну. Менавіта таму айцы касцёла справядліва называюць яе залатой пасудзінай, якая змяшчае нябесную ману. Марыя маці апранае сваіх дзяцей. Яна спачатку зрабіла адзенне для свайго сына, бо апранула яго ў чалавечае цела. Яна і нас апранае ў белую, чыстую вопратку, бліскучую вопратку. І калі гэта адбываецца? Тады, калі пры хросце мы скідваем старую і запэцканую Адамавую вопратку і апранаем новую і прыгожую, адпаведную Хрысту. Калі мы пазней парвём
ці запэцкаем гэтую вопратку праз грэх, тады гэтая добрая маці спрабуе выправіць яе, ачысціць яе. З гэтай мэтай вядзе нас да святой купелі, да споведзі, каб мы адбялілі брудную вопратку у крыві ягняці. Маці Марыя вучыць нас, бо маці павінна вучыць сваіх дзяцей маліцца. Яна трон мудрасці, дзе сядзіць сам заканадаўца. Яна залатая кніга, на якой ён напісаў сваю праўду і закон. Яна адкрыла для нас школу і заклікае нас: калі хто маленькі, няхай прыходзіць да мяне і вучыцца. Маці Марыя суцяшае сваіх дзяцей. Яна ўвесь час стаіць каля нябеснай брамы і глядзіць, ці не льюцца дзе слёзы, і слухае, ці не замірае дзе сэрца ад болю, каб неадкладна звяшацца з дапамогай. Сапраўды, без Марыі і без яе Божага Сына свет быў бы жудаснай турмой, а жыццё нашае невыносным мучэннем. Марыя, маці, абараняе сваіх дзяцей ад варожых куль. Пакуль яе дзеці павінны ўвесь час змагацца, яна дае ім сваё імя, як стралу, ружанец, як меч, а шкаплер, як шчыт. Узброіўшы іх так, яна адпраўляе іх на змаганне і сама спяшаецца дапамагчы ім. Калі дзеці трапляюць у няшчасце граху, Марыя закрывае іх ад розваў айца. Калі ляцяць у бездань роспачы, яна кідае ім якар надзеі і выцягвае на бераг Божай міласэрнасці. Маці Марыя такім чынам даглядае сваіх дзяцей ад калыскі да магілы і прыкладае ўсе намаганні, каб адкрыць нам неба. Таму, дарагія браты і сёстры, давайце аддадзім сябе гэтай маці з дзіцячым даверам. Таму што яна асабліва клапоціцца пра тых, хто цалкам аддаецца яе абароне. Калі святая Тэрэза ад дзіцяткі Езуса павінна была страціць маці, яна стала на калені перад фігурай Маці Божай і гучна малілася. Па волі нябеснага Айца я мушу страціць сваю любімую зямную маці. Ты, Марыя, паглядзі на бедную слабую сирату і вазьмі яе пад сваю клапатлівую апеку. Будзь мне добрай маці і вядзі мяне да сябе і да свайго сына. Як паслухмянае дзіця, я заўсёды буду прытрымлівацца тваёй мацярынскай парады. Давайте и мы, так як святая Тэрэза, станем на колени перед образом Наисвятейшей Панны Марии Валадарки Озёра. Давайте скажем ей доверливо: сённяшняга дня я прымаю Цябе, Богородица, за мать. Опякуйся мною, вядзі мяне, сцеражы мяне, вучы мяне. Суцяшай, павучай, настаўляй, пакуль не прывядзеш мяне да сябе. А я абяцаю быць любячым і паслухманым дзіцём. Дапамажы, каб усе мы сталі ўласнасцю тваёй і твайго сына, нашага Пана Езуса Христа. Мне вельмі хочацца, каб усе людзі мелі хоць іскру той любові да Богородицы, што меў святы Станіслаў Костка, які на пытанне, ці любіць ён Маці Божую, адказаў са слязьмі на вачах: гэта ж маці моя. Якую меў святы Бернард,
калі скардзіўся, што Марыя вырвала яму сэрца, якую меў святы Францішак Сальскі, што склаў шлюб чысціні на ўсё жыццё з любові да Марыі. Іскру той ахвярнай любові, якой палаў рыцар Марыі, святы Максіміліян Марыя Кольбе, што цалкавіта прысвяціў сябе Багародзіцы і яе беззаганнаму сэрцу. Калі мы, дарагія браты і сёстры, не можам параўнацца з гэтымі святымі, давайце прынамсі пастараемся, каб нашая любоў расла з кожным днём. Давайце часта думаць пра гэтую добрую маці. Давайце будзем прагнуць заўсёды з'яднацца з ёй назаўсёды. Давайце будзем старацца не засмучаць яе грахамі, аддана ісці за ёй праз усё жыццё, наследуючы яе цноты. Давайце часта вітаць Марыю. Калі мы прачынаемся, давайце будзем прасіць у яе благаслаўлення на ўвесь дзень. Калі мы выходзім з дому, давайце будзем станавіцца на калені перад яе абразом, просячы, каб атуляла нас сваёй апекай. Давайце асабліва вітаць нашу маці раніцай, а поўдні ўвечары, калі звон будзе клікаць на Ангел Панскі. Гэта як быццам пабудка Марыі, якая заклікае нас, каб раніцай аддавалі ўсе справы Богу, ажыўлялі змучаны дух, а поўдні, а ўвечары успомнілі пра смерць і пра душы, якія пакутуюць у чыстцы. Чым жа яшчэ ушанаваць Марыю, нашу маці? Шкаплерам. Бо гэта яе герб, знак таго, што мы ўсё сваё жыццё прысвячаем служэнню ёй. Шкаплер – гэта сімвал, па якім Найсвяцейшая Панна Марыя пазнае сваіх слуг. Гэта шчыт, якім яна ўзбройвае да бітвы сваіх дзяцей. Калі ізраільцяне змагаліся з філістымлянамі, сярод агульнага перапалоху да бою выступае малады пастушок Давід. А ў якасці сваёй зброі ён бярэ палку, 5 камянёў, якія кладзе ў торбу, і прашчу, каб кідаць ёй. Такім чынам узброены ён падыходзіць да волата, кідае ў яго камень, трапляе ў лоб, кідае яго на зямлю і забівае. Такім Давідам з'яўляецца кожны хрысціянін, таму што ён павінен змагацца з Галіяфам, гэта значыць сатаной. А дзе яго зброя? Кій, як кажуць святыя, гэта крыж Хрыста, у якім наша перамога. 5 камянёў – гэта 5 ранаў Езуса, з якіх выплывае наша сіла, і торба пастуха – шкаплер. Менавіта таму святыя узброіваліся шкаплерам. Давайце будзем і мы насіць шкаплер, ці кармелітанскі, ці шкаплер беззаганнага зачацця. Але пад гэтым шкаплерам трэба старацца мець чыстае і сапраўды пабожнае, правільнае сэрца. Чым жа яшчэ можна ушанаваць Марыю, нашу маці? Ружанцам. Бо ружанец – гэта дасканалая і дзейсная малітва, што складаецца з малітваў, якія найбольш падабаюцца Богу. З малітвы панскай «Ойча наш» і анёльскага прывітання «Вітай, Марыя». Ружанец – гэта кніга Марыі, якая змяшчае ўсё, што прыдумала Божая мудрасць. Марыя вядзе да гэтай кнігі ўсіх сваіх дзяцей, як вялікага мудраца, так і пакорнага, простага чалавека.
адкрывае яе старонкі, гэта значыць таямніцы Хрыста, і вучыць па іх Божай мудрасці. Ружанец – гэта вуда, якой Марыя ловіць грэшнікаў і цягне іх з мора беззаконня да берага міласэрнасці. Ружанец – якар, якім Марыя ловіць тых, хто спакушаецца, і трымае пры сабе, каб іх не знесла хваля. Ружанец – ланцуг з 20 звёнаў. Аднойчы рука Марыі пацягне гэты ланцуг і пакіне ім на нябесную гару ўсіх тых, хто моцна трымаецца яго. Такім чынам ружанец быў і ёсць у святых душ у найбольшай пашане. Пра святога Вінцэнта Феррері апавядаюць наступную рэч. У яго доўгі час спавядалася вельмі дабрадзейная дзяўчына, якая часта прыходзіла на святую споведь. Аднак з часам яна знеахвоцілася, пачала пазбагаць спавяданні, усё часцей грэбавала духоўнымі практыкаваннямі, пакуль урэшце рэшт не сказала спаведніку, што больш не прыйдзе да споведзі і кіне малітву на ружанцы. Як жа яе навярнуць? Разважаў святар. Нарэшце ён сказаў ёй прыйсці да споведзі яшчэ раз. І тады ён даў ёй ліст і загадаў прачытаць яго на каленях перад алтаром Маці Божай. Згодна з пажаданнем спаведніка, дзяўчына падашла да алтара Маці Божай, разгарнула ліст і прачытала. Да гэтага часу я служыла табе, Марыя, аддана і ахвотна. І ты мяне за гэта благаслаўляла. Але служэнне табе мне надакучана. І я адгэтуль прысвячу сябе зямному, светскаму служэнню. Я развітваюся з табою, Марыя, бо я табе больш не буду паказвацца на вочы. Некалькі гэтых сказаў настолькі ўразілі несапсаваную яшчэ дзяўчыну, што яна вярнулася да свайго спаведніка са слязьмі на вачах і паабяцала заставацца сапраўднай шанавальніцай Божай Маці. І яна стрымала слова. З гэтых розных набажэнстваў, якія я прадставіў, давайце выберем тыя, да якіх Дух Святы прыцягвае нас. Тое, што мы абралі, давайте выконваць верна, бо гэтая вернасць – доказ нашай любові. Пабожны Тамаш Кемпійскі быў з дзяцінства руплівым слугою Марыі. Але ў юнацтве ён пачаў ленавацца, і яго вера пачала астываць. Калі стан яго душы працягваў пагаршацца, ён аднойчы ў сне атрымаў папярэджанне ад Найсвяцейшай Панны Марыі. Яму здавалася, што ён сядзіць у школе з іншымі вучнямі. Раптам на аблоках спускаецца на зямлю Найсвяцейшая Панна Марыя у яркіх шатах і з прамяністым абліччам. Стаіць у школе, ходзіць навакол, размаўляе з вучнямі, а потым кожнага абдымае і цалуе. Тамаш чакае з гарачай дугою, што хутка настане і яго чарга. Нарэшце перад ім становіцца Маці Божая. Але замест, каб абдараваць яго ласкамі, яна са смуткам глядзіць на яго і папракае яго за тое, што ён лянуецца ў служэнні ёй. Дадае, аднак, што калі ён выправіцца, яна па-ранейшаму будзе яму добрай маці. Перш за ўсё, давайте пастараемся, каб нашае служэнне было ўнутраным, якое не абмяжоўваецца толькі знешнімі формамі пабожнасці. Будзем сумленнымі, гэта значыць спалучаным з чыстым і праведным жыццём. Гарачым і вытрывалым,
Гэта значыць, якое трывае на працягу ўсяго жыцця. Таму што толькі такое служэнне будзе радаваць Марыю. А нам будзе карысным у зямным жыцці і тым нябесным, дзе нас чакае міласэрная Маці, наша Маці, Дзева Марыя.